Добрый дзень! Сёння 27 снежня і на канале ОРШ чарговы агляд найбольш важных навінаў рэгіёну. Чорны замак на другі тыдзень пракату выклікае ўсё больш крытыкі. Аршанскі мясакамбінат спрабуе знайсці грошы метадам, які яшчэ больш абясцэньвае прадпрыемства. Вялікая аварыя на чаромушках. Ёсць пацярпелыя, але пакуль так і няма афіцыйнай інфармацыі. Гэта і ды іншыя навіны ў нашым выпуску. Калі для вас гэта бяспечна, падпішыцеся на наш канал, каб быць у курсе асноўных падзей Аршаншчыны і яе наваколля. Каталікі, уніяты і частка пратэстантаў на гэтым тыдні адзначылі нараджэнне Хрыстовае. Уся наша рэдакцыя далучаецца да віншаванняў. Паступайце сумленна і з любоўю стаўцеся да сваіх блізкіх і да свету. 12 снежня ў Беларусі і Расіі адначасова стартаваў пракат фільму «Чорны замак», а сучасненая адаптацыя раману Владзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». У першы тыдзень прэм'еры фільм нарабіў шуму. Сапраўды збіраў поўныя залі і выклікаў станоўчыя водгукі гледачоў. Тады мы нават выказалі здагадку, што фільм можа акупіцца, а гэта ў кінастудыі «Беларусьфільм» здараецца рэдка. Але працяг пракату абдае халодным душам. У Беларусі фільм пачалі крытыкаваць за залішнюю расейскасць, слабую рэжысёрскую работу, гістарычныя памылкі і драўлянасць актораў, што б гэта не значыла. А гледачы пасля першых прэм'ерных паказаў сталі мала хадзіць на кіно. Выглядае, усе аматары Караткевіча схадзілі на першы паказ і больш у кіназалі не вярнуліся. На адным з паказаў у Менску у вялікай зале сабралася толькі 4 чалавекі. Гэта не назваць нічым іншым, як правалам. Залішнюю расейскасць беларускай класікі патлумачыць можна, бо фільм здымаўся за расейскія грошы і арыентаваны менавіта на расейскую публіку. Рэжысёр і галоўныя акторы менавіта грамадзяне той краіны, а беларуская мова ў фільме з'яўляецца толькі як нейкі экзатычны рэлікт. Нічога новага, калі вядзецца пра творы, зробленыя расейцамі. Пры гэтым арыентацыя на Расею, бачна, не дапамагла. Калі беларускі глядач пайшоў хаця б на першыя прэм'ерныя паказы, то ў суседняй краіне фільм адразу паказаў кепскія вынікі пракату. З 12 снежня ён паказваўся ў 93 кінотэатрах Расеі і за 2 тыдні пракату сабраў усяго 10 990 даляраў па курсе. З такімі паказнікамі фільм яўна не акупіцца. Шанец апраўдаць фільм у вачах шырокай публікі цяпер з'явіцца толькі пасля запуску яго на тэлевізійныя экраны і ў онлайн-кінотэатры. Але магчымы правал новага фільму аж ніяк не запярэчвае актуальнасці самога Караткевіча. Па Еўропе паспяхова праходзяць прэзентацыі кнігі вершаў да оперы «Дзікае паляванне караля Астаха», якую выпусціў Андрэй Хадановіч. На мінулых выходных Андрэй прэзентаваў кнігу вершаў, напісаных па рамане аршанскага аўтара «У Вільні». Відэа з гэтай прэзентацыі вы можаце пабачыць на нашых каналах у Ютубе і Тык-току, прычым гэта розныя відэа. Таму раім падпісацца на абодва каналы, калі для вас гэта бяспечна. На тыдні былі і здарэнні на дарогах. Аварыя адбылася 25 снежня ў раёне Чаромушак. Тут сутыкнуліся 3 аўтамабілі, па версіі некаторых відавочцаў нават 4. Не абышлося без пацярпелых. На месца здарэння выклікалі хуткую дапамогу. Момант аварыі трапіў на вулічныя камеры відэаназірання. Да і не агучыла афіцыйнай версіі здарэння, аднак мы можам адсачыць хаду падзею па секундах. Машына таксі спынілася на крайняй левай паласе дарогі ў бок вакзалу, каб зрабіць манеўр левага павароту. Пакуль таксі прапускала сустрэчныя аўтамабілі, на вялікай хуткасці ззаду ў яго ўрэзаўся чорны легкавік. Легкавік яўна перавышаў хуткасць, бо пасля сутыкнення з таксі ён не спыніўся, а па інерцыі працягнуў рух і сутыкнуўся ў лабавую з белым аўтамабілем. Магчыма, пасля гэтага закрануў і яшчэ адзін аўтамабіль. Па нашай інфармацыі, у той жа дзень адбылася іншая аварыя, ужо з ахвярай. На трасе каля Бабінічаў аўтамабіль збіў пешахода. Наколькі нам вядома, па раёне быў абвешчаны план перахоп, бо кіроўца з'ехаў з месца злачынства, але афіцыйнай інфармацыі пра здарэнне пакуль што не паступіла. Яшчэ на мінулым тыдні па рэгіёне ДАІ праводзіла прафілактычную акцыю праверкі маршрутных таксі. Дзіўнае супадзенне, але менавіта падчас правядзення акцыі ў Оршы адбыліся як мінімум 2 аварыі з удзелам маршрутак. Так, 22 снежня маршрутка аўтапарку, якая рухалася па маршруце нумар 1 на скрыжаванні вуліцы Міру і Пагранічнай, сутыкнулася з Яндекс.Таксі. У аварыі пацярпелі не людзі, а слуп са светлафорам. А 24 снежня яшчэ адзін мікрааўтобус гарадскога маршруту трапіў у аварыю каля плошчы лёнакамбінату. Варта адзначыць, што ў другім выпадку кіроўца мікрааўтобусу не вінаваты ў здарэнні. З арыгінальных транспартных навінаў. Незвычайную канструкцыю ў небе маглі бачыць жыхары Аршанскага раёну 21 снежня. Адзін верталёт цягнуў паветры і іншы на тросе. Такім чынам, на аршанскі авіярамонтны завод, які знаходзіцца ў Балбасава, спраўны верталёт транспартаваў зламаны. Для завода гэта па вялікім рахунку будні, а для тых мінакоў, якія бачылі такую перавозку, незвычайная з'ява. Сканчаючы блок пра транспарт, хочам заўважыць, што ў святочныя дні мяняюцца расклады транспарту. Калі хочаце зверыць расклады, звярніце ўвагу на адпаведныя артыкулы на нашым сайце.
Мясакамбінат запускае выпуск новых акцыяў прадпрыемства. Гэта спроба папоўніць бюджэт за кошт новых акцыянераў. Калі б у Беларусі быў паўнавартасны рынак акцыяў, гэта азначала б змяншэнне кошту ўжо наяўных. Але ў беларускіх умовах відавочна новымі акцыянерамі зноў стануць дзяржаўныя установы. Ці дапаможа гэта самому мясакамбінату, размова спрэчная. Прадпрыемства хранічна працуе ў мінус і мае вялікую колькасць пазыкаў. Сёлета чыноўнікі гаварылі, што асноўная праблема прадпрыемства – недахоп мяса для перапрацоўкі. Праўда, рашэнне праблемы прапанавалі нелагічнае – пабудаваць яшчэ адзін цэх па вырабе кансерваў. Раней дадатковыя акцыі ўжо выпускала яшчэ адно аршанскае праблемнае прадпрыемства – камбінат хлебапрадуктаў, які аршанцы ведаюць як элеватар. Пры канцы выпуску пазітыўная навіна. Мяса, вырабленае ў Межаве, зноў можна адпраўляць на экспарт. У лістападзе расійскія кантрольныя службы забаранілі пастаўкі ў сваю краіну мяса прадпрыемства Межава Старт. Тады ў ім знайшлі бактэрыі лістэрыі, небяспечнага паразіта для арганізму чалавека. Але ў гэтым месяцы забарону знялі. Праўда, з агаворкай, што на расійскі рынак можа пайсці толькі мяса, вырабленае не раней за 18 снежня. На гэтым у нас усё. Калі для вас гэта бяспечна, то падабайкі і каментары пад гэтым відэа вітаюцца. Таксама будзем удзячныя за падпіску на канал і тады, калі вы падзеліцеся гэтым відэа з сябрамі і знаёмымі. Наступны наш выпуск адбудзецца ўжо ў 2025 годзе, але і ў час святаў наш канал будзе працаваць як і рэдакцыя сайту. Сачыце за навінамі. Добрых і вясёлых вам святаў!